Пашыць сваёй волі. Я целый день. Прыйдзі, хай цябе чакае, прыйдзі, так як новага дня святло, клічам прыйдзі, і няхай будзе радасць Духа Святога Твайго. Прыйдзі, мы цябе чакаем, прыйдзі, так як новага дня святло, клічам прыйдзі, і няхай будзе радасць Духа Святога Твайго. Прыйдзі, мы цябе чакаем, прыйдзі, так як новага дня святло, клічам прыйдзі, і няхай будзе радасць Духа Святога Твайго. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Ласка Пана нашага Езуса Хрыста і любоў Бога Айца і еднасць Духа Святога няхай будуць з усімі вамі. І з духам Тваім. Сёння у Святой Евангеллі пачуем адказ Езуса Хрыста на тое, як запыталі Яго, якая найбольшая запаведзь. А Езус сказаў канкрэтна: запаведзь любові. І поэтому прыходзім сёння да Езуса Міласэрнага, каб сапраўды атрымаць гэтую вялікую справу, якая ёсць Божая любоў, Божая міласэрнасць, і менавіта гэтым дзяліцца з іншымі людзьмі. А святую імшу ахвярую ва ўсіх інтэнцыях, якія былі прачытаны перад святой імшой, даручаючы іх Божай міласэрнасці і просячы, каб збылася Божая воля. Сёння ў літургіі успамінаем святога Пія X Папу. Каб годна ўдзельнічаць у гэтай святой імшы, перапросім Бога за ўсе нашыя грахі. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Ласкавы Божа, Ты святога Папу Пія адарыў нябеснай мудрасцю і апостальскай адвагай, каб усё аднавіць у Хрысце і бараніць веру Касцёла. Учыні, каб мы, наследуючы Яго вучэнне і прыклад, дасягнулі вечнай узнагароды ў небе. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амэн. Косці сухія, слухайце слова Пана, я выведу вас з магілы, дом Ізраэля. Чытанне кнігі прарока Езэхііля. У тыя дні была на мне рука Пана, і Пан вывеў мяне ў духу і паставіў мяне сярод даліны, поўнай касцей, і абвёў мяне вакол іх. Вельмі шмат іх ляжала на абшары даліны, і былі яны вельмі сухія. І сказаў мне: «Сыне чалавечы, ці ажывуць косці гэтыя?» Я сказаў: «Ты ведаеш, Пане Божа». І сказаў мне: «Прароч над касцямі гэтымі і скажы ім: Косці сухія, слухайце слова Пана. Так кажа Пан Бог касцям гэтым: Вось я пашлю вам духа, і ажывяце, і дам вам жылы, і ўчыню, што вырасце на вас цела, і абцягну вас скураю, і пашлю вам духа, і ажывеце, і даведаецеся, што я Пан. Я абвясціў прароцтва, як было наказана мне. І калі я прарочыў, узняўся шум і трэск, і пачалі збліжацца косці, костка да сваёй косткі. І бачыў я, вось з'явіліся жылы на іх, і цела вырасла, і скура пакрыла іх зверху, але духа не было ў іх. Тады сказаў ён мне: «Прароч да духа, прароч, сыне чалавечы, і скажы духу: Так кажа Пан Бог: ад чатырох вятроў прыйдзі, дух, і дыхні на гэтых забітых, каб ажылі яны». І прарочыў я, як ён загадаў мне, і ўвайшоў у іх дух, і яны ажылі, і сталі на свае ногі, вельмі вялізнае войска. І сказаў ён мне: «Сыне чалавечы, косці гэтыя — гэта ўвесь дом Ізраэля. Вось яны кажуць: «Высахлі косці нашы, і загінула наша надзея, нам пагібель». Таму прароч і скажы ім: Так кажа Пан Бог: Вось я адкрыю магілы вашы, і выведу вас, народ мой, з магілаў вашых, і прывяду вас у зямлю Ізраэля. І даведаецеся, што я Пан ваш, калі адкрыю магілы вашы і выведу вас, народзе мой, з магілаў вашых. І ўдыхну ў вас дух мой, і ўчыню, што будзеце жыць і спачываць на зямлі вашай, і даведаецеся, што я, Пан, сказаў і зрабіў гэта, кажа Пан». Гэта Слова Божае. Дзякуй Пану Богу. Слаўце Пана, бо навекі Яго міласэрнасць. Слаўце Пана, бо навекі Яго міласэрнасць. Няхай так кажуць адкупленыя Панам, тыя, каго ўратаваў Ён ад варожых рук і сабраў з зямель ад усходу і захаду, ад поўначы і поўдня. Слаўце Пана, бо навекі Яго міласэрнасць. Яны блукалі ў пустыні бязлюднай і не знаходзілі шляху да населенага горада. Цярпелі голад і смагу, і млела іхняя душа. Слаўце Пана, бо навекі Яго міласэрнасць. Але паклікалі Пана ў нядолі сваёй, і Ён уратаваў іх ад нягодаў і павёў іх простаю дарогай, каб яны дайшлі да населенага горада. Слаўце Пана. душу галоднага, і душу засмаглую дабром напоўніў. Слаўце Пана, бо навекі Яго міласэрнасць. Алілуя, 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 алілуя. Навучы мяне, Пане, сцежкам Тваім, вядзі мяне ў праўдзе Тваёй. Алілуя, алілуя. Пан з вамі. І з духам тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Мацвея. Хвала Табе, Пане. У той час, калі фарысеі пачулі, што Езус прымусіў замоўкнуць садукеяў, яны сабраліся разам, і адзін з іх, кніжнік, выпрабоўваючы яго, спытаўся: «Настаўнік, якая запаведзь найбольшая ў законе?» Езус сказаў яму: «Любі Пана Бога твайго ўсім сэрцам тваім, і ўсёй душою тваёй, і ўсім розумам тваім. Гэта найбольшая і першая запаведзь. Другая ж падобная да яе: любі бліжняга твайго, як самога сябе. На гэтых дзвюх запаведзях грунтуецца ўвесь закон і прарокі». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Напэўна, кожны з нас шмат разоў гэтае слова чуў, шмат раз над імі размаўляў, шмат раз над імі разважаў, але ўсё ж такі цяжка выканаць гэта ўсё, што тут напісана. Бо сэрца чалавечае, яно заўсёды імкнецца да чагосьці іншага, можа, і часамі тога, што згодна з Божай воляй. І паэтаму сёння вельмі варта зазначыць адну вельмі важную справу і звярнуць увагу перадусім на крыж, які ёсць папросту прыкладам любові Бога да нас перадусім, крыж, які з'яўляецца нашым збаўленнем. Бо так доўга разважаў над гэтымі дзвюма запаведзямі і натрапіўся мне такі прыклад, чаму менавіта две гэтыя запаведзі. І две запаведзі, яны папросту прост паказваюць, чым з'яўляецца крыж. Бо таксама крыж ёсць складзены з двух бэлек. Адна вертыкальная, другая гарызантальная. І менавіта гэтая бэлька вертыкальная, яна азначае любоў да Пана Бога усім сэрцам, усёй душою і ўсім розумам. І менавіта на любові да Бога мы маем будаваць наше жыццё і ад яго распачынаць. А гэта ўжо другая бэлька, на якой трымаецца, на гэтай вертыкальнай, это гарызантальная бэлька, яна азначае папросту усе нашыя рэляцыі, якія мы маем да нашых бліжніх і таксама да самога сябе. І паэтаму бачым, на чым маем будаваць нашу любоў, перадусім на любові да Бога. І гэты прыклад вельмі моцна паказвае сёння першае чытанне, дзе вельмі так моцна паказаная гэтая даліна, якая ёсць перапоўненая касцьмі, і на якую заахвочвае, как прыйшоў прарок Эзэхіэль, і Бог яго заахвочвае, каб прарочыў. І тут паказаныя два такія паступовыя моманты з мёртвых паўстання. Першы момант, калі Бог заахвочвае Эзэхіэля, ён кажа: «Прароч над гэтымі касцьмі». І тады адбываецца гэты цуд. І гэтыя косці з мёртвых паўстаюць. І паэтаму так, гледзячы на гэты абраз, як вельмі важна трэба сабе ўсвядоміць, бо перадусім гэтыя косці — это знак, што, можа, часамі у людзей ёсць нейкія сумневы, можа, часамі у людзей ёсць нейкія людзей не хапае надзеі, не хапае радасці, не хапае гэтай любові, і чалавек менавіта сябе так адчувае. Папросту прыходзіць смерць. І поэтому, што я магу зрабіць у такім жыцці, калі не хапае надзеі і любові? Перадусім магу сваім прыкладам прыйсці, сказаць іншаму, падтрымаць, папросту прыйсці з канкрэтным учынкам любові, каб гэты чалавек мог паўстаць з гэтай смерці. Але таксама прыходзіць і гэтае другое ўваскрашэнне, дзе канкрэтна Бог сказаў да прарока Эзэхіэля, каб ён прарочыў дубу. І калі ён вымаўляў гэтыя словы, другі момант адбыўся. Дух Божы пайшоў у гэтыя з мёртвых паўсталыя косці. І поэтому можам розныя рэчы рабіць, можам папросту дапамагаць, як толькі можам. Але першае і найважнейшае, то перадусім маем звярнуцца да Бога. Бо Ён мае гэтую моц, што Ён можа ажыўляць, Ён можа ачышчаць, Ён можа дадаваць сілы. І поэтому ніколі ў нашым жыцці няхай ніхто не забывае пра Бога, які мае да нас вялікую любоў, якая аб'явілася перадусім у знаку крыжа, дзе Бог хацеў, каб мы былі свабоднымі, каб мы маглі жыць паўнатою жыцця у любові да Бога і да кожнага з нас. Поэтому, гледзячы на гэты знак збаўлення, на крыж, на навуку Божай любові, хай кожны з нас вучыцца яе, хай кожны з нас крочыць з любоўю праз жыццё, дапамагае адзін аднаму і ніколі не аддаляецца ад Бога. Пане Божа, за працу. Праз заступніцтва святога Пія X, Папы, даручым Богу ў нашых малітвах патрэбы Касцёла і ўсіх людзей на зямлі. Молімся за святы Касцёл, каб ён абуджваў у людзях веру і асэнсаванне вечных каштоўнасцях. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святога Айца, біскупаў і святароў, каб яны заахвочвалі вернікаў прымаць актыўны і поўны ўдзел у святой Імшы. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за новыя святарскія і місійныя пакліканні, каб людзі, абраныя Хрыстом, неслі свету святло Евангелля. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся аб святасці сем'яў у нашай айчыне, каб яны будавалі сваё шчасце, ідучы за святлом веры. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб мы чэрпалі радасць з таямніцаў адкуплення. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ва ўсіх інтэнцыях, якія даручаем Божай міласэрнасці падчас гэтай святой Імшы. Асаблівым чынам молімся за нашу бацькаўшчыну і наш народ, аб супакоі, згодзе і жыцці ў братняй любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, выслухай просьбы Твайго люду і ўчыні, каб ён, умацаваны малітвамі і прыкладам святога Пія X, аддана шукаў Тваёй хвалы і служыў Табе ў любові. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Табе ахвярую, Пане мой, усё маё жыццё, і цяпер я Твой назаўсёды. Гэта маё сэрца, паглядзі, ты любоў мая адзіная. Табе ахвярую. сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Усемагутны Божа, прымі ласкава нашы ахвярныя дары і ўчыні, каб мы, натхнёныя навучаннем святога Папы Пія, годна ўдзельнічалі ў найсвяцейшай таямніцы і з вераю прымалі святую камунію. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Мы з радасцю аддаём пашану святому Пію, якога Ты даў як адданага пастыра для Твайго народа. Прыкладам яго пабожнага жыцця Ты нас узмацняеш, яго словамі нас павучаеш, а праз яго заступніцтва атуляеш нас Тваёй апекай. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і ўзмёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючы цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з Папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным. У еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Арханёлам Міхалам, са святым Піем і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад грахоў і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Яго. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Я адзіны годны славы. Ты адзіны слаўны, Ты адзіны Пан мой, Ты адзіны Бог мой, толькі Ты. Святло жыцця, асвяці маю цемру, аздараві сэрца зол. Міласць Твая дасягае неба, праўда Твая вышэй зор. Ты адзіны верны, Ты адзіны вечны, Ты адзіны годны славы. Ты адзіны слаўны, Ты адзіны Пан мой, Ты адзіны Бог мой, толькі Ты. Молімся. Пане наш Божа, у дзень успаміну святога Папы Пія, пакорна Цябе просім, учыні, каб нябесны хлеб, які мы прынялі, умацаваў нас у веры і паяднаў Тваёй любові, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, Будзь нам абаронай супраць спакусы і пастак злога духа, пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. О, Найсвяцейша Госція, свяці нас да нябесных брам, прыгожасць Сына Сварожыя, усмачы нас, дай сілу нам, адзіны ў Тройцы, Бог святы, Табе хвала ва ўсе вякі. Калі закончыцца наш шлях зямны, у Валадарства сваё прымі. Амэн. Пане Езу, у крытым Найсвяцейшым Сакрамэнце, прыходзім да Цябе з просьбамі, з малітвамі, прыносім Табе ўсё наша жыццё. Просім Цябе за нас саміх, нашы сем'і, просім Цябе за нашу Бацькаўшчыну і наш народ, аб супакоі, згодзе, аб жыцці сапраўднай братняй любові. Просім Цябе за нашу парафію, у інтэнцыі будовы нашага санктуарыя. Просім у інтэнцыі абароны ўсіх людзей ад небяспечных хвароб, за ўсіх хворых, за лекараў, за памерлых. Просім Цябе аб новых святых пакліканнях да службы святарскай і законнай. Езу міласэрны, даручаем Табе ўсе інтэнцыі, у якіх была адпраўлена святая Імша. Хай ва ўсім споўніцца Твая святая воля. Божа, прыйдзі мне на дапамогу. Пане, паспяшы мне на дапамогу. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Веру ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Амэн. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. І да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвяруем Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балесці. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і боскасць наймілейшага Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны. Змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны. Змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны. Змілуйся над намі і над усім светам. Кроў, вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Давяраем Табе. Кроў, вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Давяраем Табе. Кроў, вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Давяраем Табе. Езу, Давяраем Табе. Езу, Давяраем Табе. Езу, Давяраем Табе. Святая сястра Фаўстына, Маліся за нас. благаслаўлёны ксёндз Міхал Сапоцька, Маліся за нас. святы Ян Павел II, Маліся за нас. святы Арханёл Міхаіл, Маліся за нас. Кірые элейсон, Хрысце элейсон, Кірые элейсон. Хрысце, пачуй нас, Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа, Змілуйся над намі. Сыне Адкупіцель свету Божа, Змілуйся над намі. Духу Святы Божа, Змілуйся над намі. Святая Тройца Адзіны Божа, Змілуйся над намі. Кроў Хрыста, Адзінароднага Айца, Сына Айца Спрадвечнага, Выбаў нас. Кроў Хрыста, Уцелаўлёнага Слова Божага, Выбаў нас. Кроў Хрыста новага і вечнага запавету, Выбаў нас. Кроў Хрыста, якая сплывала на зямлю пры кананні ў садзе Эдэмскім, Выбаў нас. Кроў Хрыста, якая сцякала пры бичаванні, Выбаў нас. Кроў Хрыста, якая сачылася з-пад цярнёвай кароны, Выбаў нас. Кроў Хрыста на крыжы пралітая, Выбаў нас. Кроў Хрыста расплата за наша збаўленне, Выбаў нас. Кроў Хрыста, без якой няма прабачэння, Выбаў нас. Кроў Хрыста, якая ў Эўхарыстыі поіць і ачышчае душы, Выбаў нас. Кроў Хрыста, крыніца міласэрнасці. Выбаў нас. Кроў Хрыста, якая перамагае злых духаў. Выбаў нас. Кроў Хрыста, мужнасць мучанікаў. Выбаў нас. Кроў Хрыста, моц веравызнаўцаў. Выбаў нас. Кроў Хрыста, крыніца чыстасці Пана. Выбаў нас. Кроў Хрыста, падтрымка ў небяспецы. Выбаў нас. Кроў Хрыста, ахалода працуючых. Выбаў нас. Кроў Хрыста, суцяшэнне смуткуючых. Выбаў нас. Кроў Хрыста, надзея ў пакаянні. Выбаў нас. Кроў Хрыста, палёгка паміраючых. Выбаў нас. Кроў Хрыста, супакой і радасць сэрцаў нашых. Выбаў нас. Кроў Хрыста, задатак вечнага жыцця. Выбаў нас. Кроў Хрыста, збаўленне душаў чысцовых. Выбаў нас. Кроў Хрыста, усялякай хвалы і пашаны найдастойнейшая. Выбаў нас. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Змілуйся над намі. Адкупіў Ты нас, Пане, крывёю сваёю. І ўчыніў нас валадарствам Бога нашага. Молімся. Усемагутны вечны Божа, Ты адзінароднага Сына Свайго устанавіў адкупіцелем свету і праз кроў Ягоную даў магчымасць вымаліць прабачэнне. Дай нам, просім, годна ўшаноўваць ахвяру нашага збаўлення і праз яе мець абарону ад зла часовага на зямлі, каб радавацца вечным шчасці ў небе, праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Маці Божая, Каралева Беларусі, дзякуючы за Тваю мацярынскую апеку, давяраем Табе нашу Айчыну, нашу сучаснасць і будучыню. Няхай імкненне да супольнага дабра перамагае эгаізм і падзел. Няхай усе, хто кіруе нашай краінай, бачаць у Табе пакорную слугу Езуса Хрыста і вучацца служыць і распазнаваць патрэбы сваіх грамадзянаў, каб Беларусь магла стаць валадарствам любові, праўды, справядлівасці і супакою, дзе шануецца імя Твайго Сына і годнасць кожнага чалавека. Маці адзінароднага Божага Сына, які даў нам новую запаведзь любові як галоўны прынцып жыцця, выпрасі, каб мы сталі руплівымі будаўнікамі салідарнага свету, у якім любоў ператварае ўзброеныя канфлікты ў супакой, а цывілізацыю смерці ў цывілізацыю жыцця. Няхай наш народ заўсёды будзе верным Богу, валадару ўсяго свету. Маці еднасці і супакою, умацоўвай супольнасць Касцёла Твайго Сына. Дапамажы, каб усе хрысціяне, моцай Духа Святога, сталіся адной сям'ёю сясцёр і братоў Езуса Хрыста, адзінага Збаўцы свету, учора, сёння і навекі. О ласкавая, о літасцівая, о наймілейшая Панна Марыя, прымі наш давер, умацоўвай яго ў нашых сэрцах і складзі перад абліччам Бога у Тройцы Святой Адзінага, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амэн. Таямніцу сакрамента. Усваляй нашего все, Радить здоровье права, Боже новый заповед, что нам розум не тлумачить, святой веры принять все, Богу вечному Тройцы, прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от их походит, Дарцу вечного святла. Аминь. Молімся. Божа, Ты ў найсвяцейшым сакраменце пакінуў нам успамін сваёй мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго Цела і Крыві, Каб мы заўсёды адчувалі ў сабе плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Слаўлю Пана.